Вас вітае інфармацыйная служба тэлеканала МКТБ. У эфіры навіны час мясцовы, у студыі Алеся Ушакова і галоўнае сёння. Ураджай 2018. У Маладзечынскім рэгіёне актыўна пачалася уборка цукровых буракоў. Самому вялікаму штучнаму вадаёму краіны, Вілейскаму вадасховішчу, 45 гадоў. Па велічыні ён саступае толькі найбуйнейшаму натуральнаму вадаёму возеру Нарач. У родным слове цэлы свет. На мінулым тыдні краіна адзначыла Дзень беларускага пісьменства. Ураджай 2018. У Маладзечынскім рэгіёне актыўна пачалася уборка цукровых буракоў. На сёння гаспадаркі раёна убралі больш за 8% плошчы салодкага карняплода. Гэта каля 180 гектараў. Найбольш высокімі тэмпамі уборка цукровых буракоў вядзецца аграрамі Маркава. Далей ідуць сельгаспрадпрыемствы Селіўца і Купала. Сярэдняя ураджайнасць каля 400 цэнтнераў з гектара. Валавы збор складае больш за 7 тысяч тонн. З іх 61% карняплодаў ужо рэалізаваны. Акрамя таго, заняты аграрыі і на масавай уборцы бульбы. У рэгіёне ўжо накапалі каля 1500 тонн сярэдняй ураджайнасцю 300 цэнтнераў з гектара. Усяго ў раёне вырошчваюць бульбу на плошчах амаль у 460 гектараў. Разам з тым на палях працягваецца праца па сяўбе азімых культур. Усяго ж у раёне плануюць аддаць пад азімы не менш за 12 тысяч гектараў. Ужо засеяна звыш 3000, амаль 90% пшаніцай. Паралельна ў гаспадарках раёна займаюцца нарыхтоўкай кармоў. Задача выканаць план у 175 тысяч тонн сіласу. Дарэчы, 19% работ ужо выканана. Маладыя і працалюбівыя. У сістэму адукацыі Мінскай вобласці прыйшлі 965 маладых спецыялістаў. З іх 621 з вышэйшай адукацыі. Маладзечна кожны год прымае на працу выпускнікоў розных навучальных устаноў. 1 верасня на працу ва ўстановы адукацыі Маладзечынскага раёна выйшлі 70 чалавек. Сярод іх настаўнікі, выхавацелі і работнікі сферы харчавання. Сёння маладым работнікам, што вырашылі працаваць у Маладзечынскім раёне, аказваецца прафесійная дапамога. Гэта школы маладога спецыяліста, якія дзейнічаюць на базе устаноў. За кожным маладым педагогам стаяць вопытныя настаўнікі, якія дапамагаюць і падказваюць, як спраўляцца з няпростай працай. Як паведамілі ва ўпраўленні па адукацыі, спорту і турызму Маладзечынскага райвыканкама, моладзь, якая прыехала з іншых рэгіёнаў, забяспечваецца жыллём. Для гэтых мэт выкарыстоўваюць у тым ліку і арэндныя кватэры. Таксама усе маладыя спецыялісты маюць 20% даплаты да заробку згодна кантракту. Сёстры міласэрнасці. У раённай арганізацыі Чырвонага крыжа гэта служба існуе ўжо 2 гады. Валанцёры, медсёстры і сацыяльныя работнікі са сваім часам не лічацца. Заўсёды ў курсе спраў і праблем цяжкахворых і адзінока пражываючых грамадзян. Менавіта гэта катэгорыя людзей мае патрэбу ў асаблівай увазе. Як арганізавана праца службы, даведаўся наш корэспандэнт. Сначала я молчать хотела. Поверьте, моего стыда вы не узнали б никогда. Когда-то надежду я имела, хоть редко, хоть неделю раз в деревне нашей видеть вас. Марыя Гурыновіч у свае 88 год чытае на памяць класіку, цікавіцца ўсімі падзеямі ў свеце праз газету, аргументы і факты, умее выдатна шыць і вышываць. Толькі вось са здароўем праблемы. Жанчыне з першай групы інваліднасці, якая пахавала мужа і 2 сыноў, спраўляцца самой з усімі дамашнімі справамі нялёгка. Дапамагаюць ёй нявестка і ўнукі, але з асаблівай радасцю чакае Марыя Владзіміровна памочнікаў з Чырвонага крыжа. Яны ціск памераюць і дадуць кансультацыю наконт лекаў, сходзяць у магазин і аптэку, прыбяруцца ў доме і на кухні. Ды і паразмаўляць ёсць аб чым. Что бы я ее не попросила, она меня сразу на машину и в магазин съездит, и мы оптом наберу продуктов мне, что мне потом никого не надо спрашивать. Хотя ей проверяющие сказали, что ты как медсестра, тебе не положено выполнять этой работы. А мне главнее вот эти работы, что и она приходит. Ну что можно еще сказать? У меня даже нет такого огромного размера, чтобы показать, какое я спасибо ей говорю. Маладзечынская служба занятасці перыядычна аб'яўляе тэндэр сярод грамадскіх арганізацый на аказанне медыка-сацыяльных паслуг пэўным катэгорыям грамадзян. Зацвярджаюцца спісы, і пасля гэтага паміж абласной арганізацыяй Чырвонага крыжа і раённым упраўленнем па працы, занятасці і сацыяльнай абароне насельніцтва заключаюцца адпаведныя дагаворы, і такім чынам ствараецца служба сясцёр міласэрнасці. Сёння там працуюць 3 чалавекі. 2 медсястры маюць прафесійную адукацыю, 3 аказвае
паслугі сацыяльна-бытавога характару. А сама Марыя Гурыновіч, між іншым, таксама аддала каля 40 год працы ў медыцыне. На обслуживании у медицинских сестер 12 подопечных. Это инвалиды первой группы, одинокие, больные люди, которые не имеют близких родственников. Отношение к ним должно быть очень уважительное. С большой заботой относятся наши медицинские сестры к своим подопечным. Акрамя медсясцёр са службы міласэрнасці дапамагаюць жыхарам і валанцёры раённага Чырвонага крыжа. Юрый Апаль разабраў нашай гераіні стары хлеў, падрамантаваў плот. Цяпер можна заняцца і падрыхтоўкай прысядзібнага ўчастка пад зіму. Але Марыя Гурыновіч, ты, напэўна, і ўсе астатнія падапечныя медсясцёр у першую чаргу цэняць шчырасць звычайных чалавечых зносін, магчымасць быць пачутым і разам вырашыць любое пытанне, хоць душэўнага плана, хоць матэрыяльнага. Алла Маркелова, Алексей Андреевский, МКТВ. Самому вялікаму штучнаму вадаёму краіны, Вілейскаму вадасховішчу, 45 гадоў. Па велічыні ён саступае толькі найбуйнейшаму натуральнаму вадаёму, возеру нарач. Падставай для будаўніцтва была неабходнасць павелічэння аб'ёму водазабеспячэння Мінска. Трэба было перакінуць частку сцёку больш паўнаводных рэк Беларусі ў раку Свіслач. Сярод іншых варыянтаў збудавання вілейска-мінскай воднай сістэмы аказалася найбольш выгадным па эканамічных і іншых параметрах. Пасля зацвярджэння Саветам міністраў СССР праекта Вілейска-мінскай воднай сістэмы пачалося будаўніцтва. Высеклі лес, больш за палову плошчы будучага вадасховішча, перанеслі дамы і пабудавалі іх зноўку. На гэтым месцы размяшчаліся вёскі Слабада, Рыбчына, Малмыгі, Пахомава ды іншыя. Патрабавалася ўзвесці цэлы комплекс гідратэхнічных збудаванняў, плаціну, дамбы, 2 дрэнажныя станцыі, нагорныя каналы і нарэшце стварыць само штучнае возера. Днём нараджэння Вілейскага вадасховішча лічаць дату перакрыцця Вілій 8 верасня 1973 года. Усяго 15 хвілін і Вілія хлынула да падножжа вадаспада, а праз паўгадзіны вада пайшла ў спецыяльна пракапаны канал. На другі дзень рака затапіла самыя нізінныя месцы будучага вадасховішча. Праз час Вілейскае мора разлілося амаль на 30 кіламетраў, даўжыня берагавой лініі 137 кіламетраў, найбольшая глыбіня 13 метраў. У родным слове цэлы свет. На мінулым тыдні краіна адзначыла дзень беларускага пісьменства. Святочныя мерапрыемствы адбыліся па ўсёй рэспубліцы. У розных установах прайшлі тэматычныя урокі, лекцыі, творчыя сустрэчы з пісьменнікамі і дзеячамі культуры. У маладзечні знакавыя падзеі праходзілі ва ўсіх аддзелах гарадской бібліятэкі. На мерапрыемства ўжо па традыцыі былі запрошаны удзельнікі рэспубліканскага дня пісьменства, сярод якіх была і член Саюза пісьменнікаў Беларусі, кампазітар і спявачка Тацяна Трошенко. Дзень беларускага пісьменства у нас праводзіцца, што гэта свята, яно набыло статус агульнанацыянальнага, таму што сапраўды мы, як свой народ, мы носьбіт сваёй мовы, мы павінны звяртаць увагу ўсё ж такі на развіццё нашай мовы, на пашырэнне яе, на тое, наколькі добра гавораць на ёй, на беларускай мове, на нашай роднай мове нашыя дзеці. Таму правядзенне свята яно вельмі значная падзея ў нашай краіне. Не толькі ў нашай краіне, але і па-за межамі гэта свята ўсё ж такі яно вызывае такую цікавасць і прыязджаюць на гэтае свята беларускага пісьменства. У гэты раз прыехалі дэлегаты з 7 краін, што было вельмі прыемна. З прыгожым родным словам, сваімі вершамі і творамі бібліятэку наведалі пісьменнікі Тамара Бярэзіна, Яніна Дзяркач, Тамара Аўсянікава. Са сталіцы на свята завітаў вядомы ілюстратар Уладзімір Сытчанка, які, дарэчы, ураджэнец маладзечна. Госці маглі азнаёміцца з выставай кніг, дзе змешчаны малюнкі мастака. На свяце была і іншая выстава, падрыхтаваная спецыяльна да Дня пісьменнасці. На ёй былі прадстаўлены рэдкія друкаваныя выданні з фонду бібліятэк горада Маладзечна, сярод якіх ёсць экземпляры 19 стагоддзя. Дарэчы, у гэтым годзе Беларускі рэспубліканскі саюз моладзі стаў актыўным удзельнікам святочнай праграмы да Дня пісьменнасці. Неабыякавая моладзь дапамагла папоўніць кніжныя фонды бібліятэкі і падаравала ёй стосы друкаваных выданняў. Наш волонтерский отряд «Твори добро» сегодня, в день рождения Белорусского республиканского союза молодежи, пришел в библиотеку «Веросок», чтобы принять участие в акции «Подари библиотеку книгу». Цель данной акции – пополнение фонда библиотек. Мы любим делать добро, ведь доброта – это неотъемлемая степень пользы.
Паважаныя жыхары і госці горада Маладзечна, толькі 11, 12, 13 верасня у краме «Корона» акцыя «Тавары за палову кошту». Паспейце набыць прадукты харчавання, тавары для гігіены і гаспадарчыя тавары са зніжкай 50%. Не прапусціце момант, паспейце купіць выгадна. Вас чакаюць штодня з 9 до 22 гадзін па адрасе вуліца Вялікі Гасцінец, 143Б. «Корона» – крама прыемных пакупак. Гэта ўсе навіны, якія мы паспелі расказаць вам. Усяго добрага і да сустрэчы!